Когда вы песню на земле поете, тихонечко вам небо подпоет. Погибшие за родину в полете, мы вечно продолжаем наш полет. Мы вовсе не тени безмолвные, мы ветер и крик журавлей. Погибшие в небе за родину становятся небом над ней. Нядаўна мы адзначылі 75-гадовы юбілей перамогі савецкага народа ў вялікай айчыннай вайне. Сёлета сустракаем жалобную дату – 80-годдзе пачатку вайны. Наша гімназія азначае лакальную юбілейную дату – 50-годдзе пачатку дзейнасці групы «Подзвіг», якая была ўтворана ў 1971 годзе з мэтай устанаўлення імёнаў загінуўшых лётчыкаў на тэрыторыі раёна. Праца складаецца з двух глаў. У першай ідзе паведамленне пра арганізацыю пошукавай справы ў краіне і пра ўтварэнне групы «Подзвіг». У другой главе падаюцца матэрыялы пра практычныя вынікі дзейнасці юных следапытаў у далёкія і сённяшнія часы. Спачатку праз актыўную дзейнасць групы «Подзвіг» удалося выявіць, што неба Бярозаўшчыны ў першыя дні вайны баранілі лётчыкі 130-га «Хабаб». На ўзбраенні палка было 38 самалётаў тыпу СБ, камандзір палка Іван Крывашапка. Першы баявы вылет быў здзейснены 22 чэрвеня. У баі брала ўдзел 37 бамбардзіроўшчыкаў, вярнулася на базу 7. 60 імёнаў лётчыкаў у журнале вылетаў пазначаны як «не вярнуўся з палёту». 24-25 чэрвеня 8 баявых машын наносілі ўдар па ворагу ў раёне горада Бяроза. З баявога задання вярнуўся толькі экіпаж Лаханова, які ў такім складзе прайшоў усю вайну. Кожны маў званне Героя Савецкага Саюза. У 1973 годзе наведалі горад Белаазёрск. Следапыты устанавілі 85 імёнаў лётчыкаў палка, наладзілі сувязь з выжыўшымі пілотамі і сваякамі загінуўшых. Выявілі, што 11 лётчыкаў з першага вылету трапілі ў палон, выжылі і дапамаглі ўстанавіць эпізоды боя, імёны загінуўшых. Штурман Пасецкі даслаў падрабязную схему падзення самалёта, указаў месца размяшчэння цела яго члена экіпажа Шахматова, якога мясцовыя жыхары вёскі Зарэча пахавалі на месцы падзення. Так было вернута з нябыту яшчэ адно імя. Усяго было дакладна ўстаноўлены імёны 9 пахаваных мясцовымі жыхарамі пілотаў. Каля Чорнага возера выявілі магілу капітана Бугаркова. Жонка і дзеці прыязджалі пакланіцца праху роднага чалавека. Удакладнілі месца пахавання Юрыя Папова. Удзячныя бацькі запрасілі школьнікаў у Маскву. Паведалі, што аднакласнікам яго сына быў парт Булата Куджава. Наладзілі сустрэчу. Па выніках працы групы «Подзвіг» райкам партыі падтрымаў ініцыятыву перапахаваць целы загінуўшых у сквер маладога горада Белаазёрска, узвесці помнік, што і было зроблена 7 мая 1973 года. Так мемарыял выглядае сёння. У 2019 годзе пошукавы атрад «Авіапошук Брэст» на аснове карты падзення самалётаў, складзенай членамі групы, ажыццявіў пад'ём з высокаўскіх балот рэшткаў самалёта з астанкамі лётчыка, якія былі падпахаваны ў брацкую магілу горада Белаазёрска. Эстафета нашых папярэднікаў была падхоплена. Мы працягваем пошук, выкарыстоўваючы магчымасці сучасных тэхналогій. Так, у 2020 годзе праз інтэрнэт наладзілі сувязь з расійскім пашукавіком Юрыем Николаевым, адміністрацыяй Барыса Глебска. Устанавілі, што лётчык Машараў, які ў нашых спісах значыўся загінуўшым, трапіў у палон і выжыў. Мы звязаліся з яго сямейнікамі, запісалі гісторыю яго лёсу. От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещанный одним, мы в груди храним.